Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук. Як звычайна, мы абмяркоўваем падзею Беларусі і за яе межамі. Ну і як звычайна у гэты дзень мы сустракаемся с нашим выдатным эканамічным аглядальнікам і аўтарам-дывядоўцам праграмы «Оптымум» на канале «Беларусы і рынок» Андрэем Махоўскім. Добрый дзень, Андрей. Вітаю. Ну што ж, трошечку назбіралася цікавых, а дзесьці нават крынжовых эканамічных як навінаў, так і заяваў ад галоўнага крынжавала Беларусі, які сёння завітаў на рыбхоз, дзе как бы, ну, чарговы раз, ну, как бы, слушныя рэчы казаў, что надо ж заваліць беларусаў рыбай. Рыба ж, кажуць, вельмі добра для памяці, каб беларусы памяталі, што гэты рэжым натварыў і чым адметны Лукашенко. Ну, прынамсі, але чым адметны гэта яго паездка і гэта яго заявы? Слухай, ну, насамрэч, ну, гэта вось рыбхоз, да, ну, насамрэч, так паглядзець на проект, нічога дрэнна, проект добры, выглядае абсалютна добры. Ну, то бок я не ведаю, якія там фінансавыя паказальнікі, прынамсі іх яшчэ няма, таму што ён яшчэ не пачаў працаваць як камерцыйна, так. Вось, але, ну, сам па сабе проект абсалютна добры, бо беларусы ўжываюць там вось 200 каля 9 кілаграмаў рыбы ў год, ну, на аднаго беларуса, а як бы вось беларуская вытворчасць рыбы гэта, ну, меней за 1,5 кілаграма. То бок, ну, вырошчваць рыбу ў Беларусі, ну, ёсць дзе, бо гэта ж, ну, гэта ж ганьба, што беларусы не могуць забяспечыць сябе, ну, хаця б гэтай рачной рыбай, там, ну, ведаеш, яе ж абсалютна няма. То бок, ну, праект выглядае абсалютна добра, але вось мяне крышачку нешта, што насторожвае ў гэтым, тое, што Лукашенко сказаў, што яму, ну, яму спадабалася, і ён сказаў, што трэба пабудаваць 10 такіх рыбхозаў. Вось. І тут у мяне ўжо ўзнікаюць пытанні да лічбаў. Таму што, глядзі, ну, вось там рыбхоз гэты на тое, каб вырошчваць фарэль. Фарэлі ў нас спажываюць каля 5000 тонн у год. Адзін гэты рыбхоз будзе вырошчваць 800 тоннаў фарэлі. Ну, то бок, калі 10, то гэта ўжо 8000 тоннаў. І пытанне, а на халеры? Ну, калі нам трэба толькі 5? Вось, значит, кошт гэтага рыбакомплекса 150 мільёнаў рублёў, то бок 10 будуць каштаваць 1,5 мільярды. Ну, гэта 500 мільёнаў долараў. Вы хочаце ўкласці 500 мільёнаў долараў, пабудаваць 10 гэтых рыбакомплексаў, калі у вас спажыванне гэтай фарэлі 5000 у год, а вы будете вырабляць 8000 у год. То бок, яны разлічваюць на пры гэтым, і ён яшчэ не пачаў працаваць камерцыйна вось гэты, ну, вось гэты рыбакомплекс, так. І там было недавно інтэрв'ю гэтага дырэктара, абсалютна добрае інтэрв'ю, абсалютна там, ну, такі прафесійны расказ, усё ў парадку, і ён кажа, што мы яшчэ не ведаем, колькі будзе насамрэч каштаваць сабе кошт гэтай фарэлі, якую мы будзем вырошчваць. То бок, ну, таму што, ну, яшчэ, ну, таму што не пачалі яны яшчэ камерцыйна працаваць. То бок, вы яшчэ не ведаеце, колькі гэта будзе каштаваць. Вы не ведаеце, куды вы гэта будзеце прадаваць, бо не знайшлі ж рынкаў. Ну, то бок, для беларускага рынку гэта зашмат. І пры гэтым Лукашенко кажа, а давайте пабудуем яшчэ 10. Гэта тое самае, як вось гэта было з нашай беларускай нацыянальнай біёкарпорацыі, якая павінна была, як Лукашенко казаў, што это наша нацыянальная гордасць, а стала яна чемоданом без ручки, бо зараз што з ёй рабіць абсалютна невядома, бо яна, ну, бо для Беларусі зашмат яна вырабляе, а прадаваць няма куды. І там, ну, яна не пачала яшчэ працаваць, яна ўжо колькі гадоў, колькі грошай патрацілі, колькі гадоў яе будуюць, яна так і не выйшла на вось гэтую сваю планавую магутнасць. Ну, але мне спадабалася, якое рашэнне яны знайшлі, як гэта трэба спасці. Ну, то бок, у нас ёсць вось адна БНБК, на якую бралі крэдытаў на 600 мільёнаў долараў кітайскіх, 220 мільёнаў беларускіх крэдытаў. Ну і плюс там яшчэ дзяржава укладвала гэтыя грошы ў гэтую, ну, там пад мільярд дакладна. І што яны збіраюцца зрабіць? Ну, у вас ёсць адна біёкарпорацыя, вы не ведаеце, што з ёй рабіць, яна у вас так, яна вам, ну, як бы зашмат, яна вам не... Ну, это ж лагічна. Што трэба зрабіць? Ну, лагічна, па логіцы рэжыма, пабудаваць яшчэ адно, а як мінімум, а лепей 2. Абсалютна гэтае рашэнне яны і знайшлі. Як сказаў Снапкоў, яны будуць будаваць БНБК-3. Ну, то бок там БНБК-1, БНБК-2 не працуюць так, як
чакалася, таму трэба пабудаваць БНБК-3, прычым, ну, гледзячы па кошту, там яны хочуць атрымаць на гэта кітайскі крэдыт на $500 мільёнаў, то бок гэта, ну, амаль столькі ж, сколькі яны ўжо вось на гэтую першую атрымалі. Вось. Таму, ну, такая жалезная логіка. Як сказаў Снапкоў, калі яго спыталі, а як там з акупальнасцю гэтага праекту, ён сказаў, ну, калі прыляціць чорны лебедзь, то ён можа і акупіцца гады праз 2-3. А калі не прыляціць гэты чорны лебедзь? Чорны лебедзь, это ён да каго павінен прыляцець? Ну, магчыма, да канкурэнтаў. Ну, ведаеш, там прыляціць гэты чорны украінскі дрон на нейкую такую вытворчасць у Расіі. І ўсё, і ў нас рынок вольны. То бок это як заўсёды спадзяванні на выратаванне праз якія-нибудь знешнія чыннікі. Раз вайна пачалася, Лукашенку прыбытак, там мне нешта здарылася, і зноў Лукашенку прыбытак. Прычым, ну, на якія знешнія чыннікі? На знешнія чыннікі, якія, ну, чорны лебедзь, ну, ведаеш, чорны лебедзь, ён як бы таму яго і называюць чорны лебедзь, што ён не лётае рэгулярна. Ну, апошнім часам яны, конечно, лётаюць тут касякамі, але, ну, так у нармальных абставінах яны рэгулярна не лётаюць. І вось у іх бізнес-стратэгія будуецца на тым, што калі чорны лебедзь прыляціць, то праект акупіцца. А калі не, то праект акупіцца праз 10-15 гадоў, як сказаў Снапкоў. Ну, ведаеш, у нашых умовах 10-15 год гэта, ну, амаль што плюс-мінус бясконцасць. Ну, як мы бачым па гэтым першым двум БНБК, як мы бачым па цэментных заводах, па пелетных заводах, ну, да по ўсяму, што па ўсіх мегапраектах, якія Лукашенко тут збудаваў. Калі пачытаць падручнікі па эканоміцы, там вот нейкая такая формула чорнага лебедзя, яна прапісаная там, вот як это вот оно працуе? Не, вось тым-то і справа, што чорны лебедзь гэта тое, што не працуе рэгулярна. Вы не можаце свой праект будаваць на тым, што а можа прыляціць куды-небудзь які-небудзь чорны лебедзь. Ну, як бы гэта абсурдна. Ну, вось, ну, сама ідэя абсурдная, да, там у вас одна БНБК не працуе, то давайте яшчэ возьмем грошай, пазычым, пабудуем яшчэ одну, то можа дзве будуць працаваць. Хаця вам няма куды прадаваць тое, што вырабляе першая ваша БНБК. Ну, я так разумею, что гэта не новая логіка у такой, ну, адмысловай эканамічнай мадэлі, якую пабудаваў Лукашенко. То есть мы ж тут бачым цэментныя заводы, дроваапрацоўка, то есть працягваць можна, то нічому не вучыць папярэднія такія спробы. Абсолютно, наадварот, гэта ж кожным раз, ну, таму што, разумееш, калі вось, ну, прызнаць, што што гэта там, ну, то бок Лукашенко прызнае, што гэта не працуе, вінаваты ўсе, акрамя яго, які прыдумаў вось гэты праект, які не можа працаваць там просто, ну, спачатку, да? І вось ён, але ж, ну, ён не можа ад яго адмовіцца, бо, ну, грошы укладзеныя, так, як бы можна было б, ну, я не ведаю, там, зніжаць, ну, як гэта закрыць косты, так, як это называюць. Але ж ён не можа гэта зрабіць, бо гэта значыць, што, ну, ідэя яго была з самага пачатку неправільнай, і таму ён на гэты праект набудоввае ўвесь час новае. Там, як дрэваапрацоўка, гэта самы яркі прыклад, да, калі у нас яна павінна была ўжо акупацца, ну, я не ведаю, ўжо гадоў 5 таму, як яна павінна была прыносіць просто залатыя дывідэнды. А зараз пра тое, што яна хоць калі-небудзь будзе акупацца, ужо ніхто не кажа наогул. Просто ўжо нават не кажа, што яна будзе у 30-м годзе акупацца, у 40-м годзе будзе калі-небудзь акупацца. Не, просто грошы укладваюцца і ўсё. Ну, вось такі падыход. Слухай, я вярнуся да рыбгасаў гэтых, пра якіх таксама там трэба 10 штук. Ну, глядзі, можа быць, сапраўды мы тут не улавліваем разлік. Ну, добра, там не спрацавала тое, што оказывается там Расіі, Украіне, ну, можа, Украіне яшчэ спатрэбіцца там невядомая колькасць цэмента, і таму на будучае, на перспектыву пабудавалі столькі цэментных заводаў. А рыбгасы, ну, есці ж заўсёды трэба. Рыбу ўсе любяць. Ну, калі мы крэветкі пастаўляем у Расію і мідзі, так чаму фарэль не можна пастаўляць і на гэтым азалаціцца? Не, так абсалютна. Сам па сабе праект, ну, як ідэя, ну, ведаеш, як ідэя ў вакууме нейкай, да, сам па сабе праект абсалютна добры. Ну,
там нам для беларускага рынку патрэбная гэтая рыба яе вырошчваць, да, там не купляць у Норвегіі, але перад тым як будаваць 10 рыбгасаў, вы спачатку спраўдзіце, што ў вас той, які вы ўжо пабудавалі, ён нармалёва працуе. Вы хоць даведайцеся, які будзе сабекошт гэтай рыбы, таму што, ну вось, як я казаў, дырэктар казаў у інтэрв'ю, што ён пакуль сабе кошт назваць не можа. Ён кажа, што гэта будзе недзе 36 рублёў за кілаграм. То бок, ну, як бы, ну, гэта ніжэйшае, чым тое, што мы купляем у Норвегіі, але з іншага боку, ну, там трэба яе яшчэ будзе прадаваць, там тое сёе на сабе кошт нешта яшчэ будзе навальвацца. То бок, можа, яна атрымаецца дзешавей купляць у Норвегіі тую рыбу, ведаеш? Ну, як бы... Ну, то бок, добра, ніхто не супраць, што вы там будуеце гэтыя комплексы, але можа не трэба адразу 10 будаваць, да? Вот будуеце адзін, усё ён будзе працаваць, там прыносіць прыбыль, окей, а давайте тады пабудуем яшчэ 2, яны будуць працаваць, ну давайте яшчэ тады пабудуем, не трэба адразу 10, як гэта было з гэтымі пілетнымі заводамі, да? Ведаеш, там Лукашенко паехаў, ой, такая рэнтабельнасць вялікая, а давайте па ўсёй краіне пілетных заводаў набудуем, да? Але, ну, там асаблівасць у тым праекту, што яго нельга маштабіраваць на всю краіну. Там у аднаго завода, калі ты у цябе маленькі заводзік, у яго будзе вялікая рэнтабельнасць. А калі ты там будуеш дзясяткі па ўсёй краіне, то ў іх ніякай не будзе, бо прадаваць няма куды. Просто. Гледачам падабаецца вось гэтая снапкоўская алегорыя пра чорнага лебедзя. Максім жартуе, можа яны белага чакаюць. Слухайте, ну вы зараз дагаворыцеся до таго, што супрацоўнікі там адміністрацыі прэзідэнта, ввогуле набліжанае кола да Лукашэнкі, чакаюць белага дыма над адміністрацыяй. Я абсолютно упэўнены, што яны вельмі чакаюць. Адкуль у вас такая упэўненасць? Ну, слухай, ну гледзячы на тое, як яны рэагуюць на яго гэтыя ўсе патрабаванні, там, ну, здаецца, як бы, ведаеш, ну, калі, ну, слухай, калі раней яны там нешта, ну, стараліся неяк там, ну, зменшыць наступствы яго ідэяў, то зараз ніхто ж нават не стараецца. Ну, я про адключэнне гэтага света, калі Лукашенко сказаў, да? Ну, калі раней, там, некалькі гадоў таму, яму паспрабавалі там растлумачыць, што гэта капеечная там эканомія, што гэта ні на што не ўплывае, што там ты на траўматалогію потым болей патраціш грошай, да, там, ну, все гэта паспрабавалі. А зараз, гэтым разам што было? Сказаў, адключаем сем'і, там, уключаем усім, да? Усім ён сказаў, да? Все, ніхто не, окей, зрабілі, адключылі. Ось. Потым ён уже сам сварыўся праз дзень, што чаму вы зрабілі так, як я вам сказаў? Чаму вы не зрабілі лепей? Ну, як ты сказаў, так мы і зрабілі. Ну, з іншага боку, это можа ўжо выгадавалася такая плеяда чыноўнікаў, адміністратараў, якім абсалютна ўсё па барабану. Галоўнае, вот, дагадзіць, зрабіць як трэба, і далей хоць трава не расці, я пайшоў сабе спакойна там спаць, там, я не знаю, рыбу, фарэль лавіць, там, з жонкай гуляць. Абсалютна, нет, бо тыя, хто, ну, мог там нешта, ну, мог супраціўляцца, яны альбо сышлі, ну, ён іх звольніўся, яны самі сышлі, альбо яны прызвычаіліся, што лепш так не рабіць, лепш ціхенька сядзець на сваім месцы і там сказаў Лукашенко зрабіце так, зробім так, сказаў зрабіць наадварот праз дзень, зробім наадварот, галоўнае, мы зрабілі ўсё, што сказаў. Ну, такая вот отсядзецца, такая добрая рысачка такая вот. Галоўнае, ты сядзіш на сваім акладзіку, на сваім крэсліцу, а що там далей, неважна. Слухай, я вярнуся да таго, што за якія грошы, ну, да прыкладу, вот яны скажуць, добра, 10 рыбгазаў будзем будаваць. За якія грошы? Яшчэ БНБК. Да, і БНБК таксама. За якія грошы? За кітайскія? Ну, БНБК за кітайскія, але ну там кітайскіх не хопіць, таму трэба будзе нейкія іншыя. Слухай, ну у іх жа ёсць ідэя, у Лукашэнкі ж ёсць ідэя, у нас жа ёсць золатавалютныя рэзервы, ну якія там рэкордныя былі, зараз ужо не такія рэкордныя, але ж былі рэкордныя, і ўжо ж гэты наш Галоўченко, кіраўнік Нацыянальнага банку, ён жа ўжо казаў у інтэрв'ю, якое выйшла вось у красавіку, ён ужо казаў, што мы пачалі выдаткоўваць нашыя рэзервы на там карысныя інвестыцыйныя праекты. Ён, правда, там у гэтым інтэрв'ю яшчэ там цікавую рэч сказаў. Ён сказаў, што мы чакаем, што золата не будзе
танець, і таму наши резервы застануцца такія, як былі. Інтэрв'ю выйшло 25-го. Не, причем из них можно будет брать, на нечто выдатковать, а они все равно будут заставаться такие. И золото, он сказал, по наших прогнозах, золото не будет танеть 25 красавіка, он каже, и 3-го уже, не, 25 лютого, нет, чекай, не, красавіка все-таки, да, 25 красавіка, он каже, вось, и праз тыдзень, хопа, Нацбанк каже, что у нас резервы упали, бо золото потаннело. Ну, вось такие прогнозы. Ну, это синдром Прокоповича, там где-то он все ж таки по Нацбанку ходить, які казав, что, как бы, памятаешь, у 11-м годе, да, что ніякого там... О, да, о, так, так, девальвации не будет. Девальвации не будет. Да. Не прошло, как кажуть, и одного дня. Ну, тут, да, тут так само, такі, ведаеш, такі ідэальны прагноз. Ну, гэта пра... Ну, ён пры гэтым жа, ён жа хваліўся, як яны добра кіруюць сваімі рэзервамі. Вось, казаў ён, мы ж добра кіруем, чаму яны выраслі? Ну, то бок, яны ж хваліліся, што рэзервы растуць, да, там, доўга хваліліся. Ну, ім просто кажуць, ну, яны у вас растуць, таму што золата даражэй. Вы тут, прычым, вы нічога не робіце. І, ну, і Галоўчынка такі вось у мінулым годзе такі сказаў, што, ну, так, золото, але ж чаму, але ж мы добра кіруем, мы золотам гэтым кіруем, да? Хаця там, ну, яны рэальна нічога не рабілі, яны просто сядзелі на гэтым золоце роўна, бо у фізічных аб'ёмах там як было 54 тонны золота, так яно ўжо дзесяцігоддзямі, ну, не дзесяцігоддзямі, ну, 10 гадоў, дакладна 54 застаецца. Просто, ну, яны сядзелі, чакалі золота даражэе. Ну, вось, калі б вы кіравалі, то, ну, калі вы так добра ведаеце, добра кіруеце, то трэба, можа, было хіба прадаваць гэта золата. Слухайте, ну вот вы зараз тут, як это любіць, плявузгаеце на тое, што не так яно, не тое яно, не гэтак яно, ЗВР, тое сюды, гэта не туды. Все добра робіцца. Все само... Я про рыбхозы, про проект вельмі добра казаў. Да, само ўсё расце, сядзіш роўненька, яно расце, галоўнае, як бы не дёргацца, галоўнае не мельцішыць, все нормально. Вот бачыце, інфляцыя ў Беларусі запаволілася. Было папярэднія некалькі месяцаў 5,6% гадовых, а зараз стало 5,4. І што, як кажуць чыноўнікі, сітуацыя з цэнамі на таварамі і паслугі развіваецца нават крыху лепш за прагнозы, і ўвогуле ўсё выглядае прыўкрасна. Слухай, ну, можа, яно і выглядае прыўкрасна, ну, патлумач мне, як чалавеку далёкаму ад вот гэта 0,2% гадовых. Гэта сапраўды лічба, якая вот... Не, гэта, не, насамрэч, гэта ну, гэта як бы добра, то бок інфляцыя так зніжаецца, і гэта лепей, чым чакалася. Гэта, яна все роўна застаецца высокай, бо ўсякая інфляцыя, якая вышэйшая за 4%, гэта высокая інфляцыя. Ну, то бок, калі вышэй за 10, гэта зусім дрэнна, але яна застаецца, але яна зніжаецца, ну, як гледзячы на тое, на што зніжаецца яна, я так мяркую, што прычыны тут дзве. Гэта, па-першае, тое, што банкі па патрабаванню Нацыянальнага банку пачалі зніжаць спажывецкае крэдытаванне. Ну, то бок, людзі менш атрымоўваюць крэдытаў, ну, адпаведна, менш купляюць, адпаведна, кошты не так растуць. Па-другое, не, 3 прычыны, да, не 2. Значыцца, вось, па-другое, гэта тое, што ў Беларусі запаволіўся рост заробкаў. Ну, то бок, раней яны там, памятаеш, там на 12 у рэальным вымярэнні вырасталі там за год, зараз значна, зараз у 2 разы меней. Вось, ну і трэцяе, гэта, канешне, рэгуляванне кошту, якое ніхто не адмяняў, і як мы бачым, яно зараз зноў стала больш жорсткім, чым было там, вось, ну, калі яны там у весну, улетку мінулого году крыху так прыадпусцілі, да, то зараз яно зноў становіцца больш жорсткім, чым было. І я так мяркую, што, ну, гэта ўсё ж такі галоўная гэтая ж прычына. То бок, вось гэтыя сезонныя нейкія прадукты патаннелі, і гэта ўплывае на... Не, ну, ну так, гэта, канешне, гэта, канешне. А што ж там у такім выпадку падаражалі ж паслугі жыллёва-камунальных гаспадарак? Так, яны крыху вышэй за інфляцыю, так што ўсё лагічна. Ну, там, ведаеш, гэты ж кошык, ён фармуецца так, колькі там, ну, якая доля складае ў тваіх там гэтых, ну, тратах, да,
там прадукты, якія выміраюцца. То бок, ну, там на прадукты, на ежу людзі трацяць болей, чым на ЖКХ. Ну, таму, адпаведна, яно болей уплывае на вось гэты паказчык інфляцыі. Слухай, калі вот про змены там рост коштаў на тыя ці іншыя там тавары, паслугі, там ЖКХ, там ці яшчэ што-небудзь, раней самая галоўная адмазка у любога чыноўніка і не чыноўніка, таксама у там гандляра на рынку і у гандляркі таксама было: долар же расце, вот і кошты растуць. Зараз долар не расце, наадварот, здаецца, падае, а кошты ўсё адно растуць. Якая зараз адмазка? Ну, слухай, ну, отмазка, напрыклад, про калі яны подвышалі Армузскі праліў закрылі вы на кошты на бензін, яны казалі гэта таму, што, значыць, ну, там Армузскі праліў закрыты, мировыя кошты на нафту ідуць уверх, лагістычныя гэтыя наши затраты яны выраслі, ну, як бы, ну, дзе Армузскі праліў, дзе Мозырскі НПЗ, там як яны выраслі гэтыя лагістычныя затраты з геаграфічнага пункту гледжання незразумела. Ну, там насамрэч яны ж падвышалі іх, таму што Белнафтахім, ён нясе страты, дарэчы, якраз закрыцця Армузскага праліву, бо гэта быў, бо Эміраты гэта быў такі хаб, праз які беларускае паліва прадавалася ва ўсе краіны Азіі і Афрыкі. Ну, праліў закрыты, трэба шукаць новы хаб, ну, як бы, таму, каб кампенсаваць свае страты, Белнафтахім павысіў кошты на паліва для беларусаў. Як, дарэчы, ён заўжды рабіў шмат гадоў. Кожны раз, ведаеш, калі там у нас з экспортам нашага паліва былі праблемы, кошты на бензін у Беларусі заўжды раслі. Слухай, давай мы трошечку, можа быць, адыдзем, то бок давай падсумуем гэтую, чакаць, што будуць ўсё ж таки зніжэнне інфляцыі прывядзе, там, можа быць, агульна праз пэўны час там да зніжэння коштаў, да спынення там росту там на кошт цэнаў на тавары і паслугі, там ці яшчэ што-небудзь не даводзіцца. Не, ну слухай, ну як мы ведаем, кошты ніколі не зніжаюцца, яны заўжды растуць. Не, тут пытанне ж не ў тым, не, ну гэта ж дрэнна, калі насамрэч кошты пачынаюць зніжацца, гэта як бы не вельмі добра для эканомікі. Таму тут як бы задача павінна быць не ў тым, каб гэтыя кошты зніжаліся, яна павінна быць у тым, каб інфляцыя не была занадта высокай. Ну, то бок, для Беларусі гэта меней за 5%, гэта было б добра насамрэч. Гэта, ну, абсалютна такі прымальны паказчык інфляцыі для Беларусі. Слухай, вот на фоне гэтага, калі мы уже закранули тэму нафты, я толькі што вот з'явілася навіна, чытаю, што з краіны ОПЕК+, заўважна скарацілі дабычу нафты на фоне вайны з Іранам. І міжнародная МЭА, як это перакладаецца, расшифроўваецца, міжнародная энергетычная, да, зніжае прагноз роста спроса на асноўнае сыр'ё ў гэтым годзе. То бок, да чаго там можа прывесці? Ну, зразумела, здавалася б, ёсць праблемы, недахоп, ну, как бы, можа быць, павялічыць здабычу, там, ці яшчэ што-небудзь, а яны зменшаюць. А я перад гэтым бачыў навіну пра тое, што ўвогуле існуе пагроза спынення авіяпералётаў з-за недахопу авіапаліва. То бок, логіка, вот як яна працуе, чаго чакаць? Ну, глядзі, тут як бы ёсць такое пытанне, да? Ну, разумееш, кошты на нафту не могуць расці бясконца. То бок яны упіраюцца ў нейкую столь, у нейкі момант, да? Калі самі гэтыя кошты уплываюць на тое, што пачынае зніжацца попыт на нафту, ну, эканоміка пачынаюць закрывацца вытворчасці, пачынаецца эканамічны спад. Ну, як гэта было, прынамсі, у 2008 годзе, тады, здаецца, столь была $140 за баррель. Ну, я не памятаю дакладна, ну, няхай 140-150. Да, тады вось такая была столь, і пасля чаго пачаўся вось мировы эканамічны крызіс, і пачаўся эканамічны спад, і кошты на нафту пайшлі ўніз, таму што, ну, знізіўся попыт на нафту. То бок, ну, яна не можа расці бясконца. Я не ведаю, якая гэтым разам там будзе вось гэта столь, калі попыт пачне зніжацца, калі пачнецца эканамічны спад, да? Ну, але там, ну, не ведаю, ну, можа гэта болей, чым было ў 2008 годзе. Ну, але гэтая столь, яна ёсць. Іншая справа, што гэта, ну, нічога добрага ў гэтым няма, таму што ну, зніжэнне мировой эканомікі, гэта значыць, ну, праблемы ва ўсіх.
просто дакладна абсолютно ва ўсіх. Ну да, тут мало цікавага і дарэчы, вот калі ўжо закранули слово праблемы, тут мы пэўны час таму чулі такія звароты. Лукашенко спачатку агучыў, что я тут читаю ваш TikTok, так что усе праблемы я ведаю, звяртайцеся, калі што, я тут все прочитаю у гэтым вашым TikToку і вырашым гэтыя праблемы. Правда, праз пэўны час прыйшла Качанова і у любимым сваім стылі пачала пагражаць, что нечего тут в этом вот TikTokах накидывать всякого. Вот что праз пэўны час и Лукашенко, что ты потом, вы ж смотрите, за каждое там слово ответить придется, чтобы не было там бесподставных накидов. Что это вот... Ну, глядзі, гэта цудоўная, конечно, гісторыя. Бо Качанова, гэта ж такі спецыяльны чалавек, каля Лукашэнкі. Ну, зараз яшчэ, магчыма, Коля, але ну, яна была там шмат гадоў, які адказвае за сувязь Лукашэнкі з беларускім народам. Ну, я не ведаю, чаму ён вырашыў. Не, я насамрэч ведаю, чаму ён вырашыў, што Качанова лепш за ўсіх ведае як бы народныя настроі. Таму што ў 20-м годзе, калі там паказвалі всякія опросы Лукашэнкі, калі да яго прыходзілі розныя людзі і казалі, што ну як бы беларусы крышачку не вельмі задаволеныя, да? Качанова казала: вы што? Беларусы вас любяць, Александр Егорович, беларусы вас любяць. Яна рассказывала ему, что ну просто ёсць неймаверная народная любоў. Вось, і калі ёй указывалі, я гэта дакладна ведаю гісторыю, ёй указывалі на то, что ну ёсць апытанні, закрытыя апытанні, якія яны не публікавалі, але ёсць закрытыя апытанні. Яна казала, что ад гэтых апытанняў адна толькі шкода, что гэта ўсё неправда, таму што я езджу па краіне і я бачу вакол сябе шчаслівыя твары людзей. Вось, ну гэта быў яе навуковы аргумент. І пасля гэтага зразумела, што яна стала галоўным чалавекам, які адказвае за сувязь Лукашэнкі з народам, да? Ну яна ўвесь час расказвае, што народ яго любіць. Ну я мяркую, што ён крыху ўжо як бы у гэтым пачаў сумнявацца, але ўсё роўно гэта прыемна слухаць. Вось, і тут пачалося гэта у гэтым тиктоке пачалося, і аказваецца, што ў беларусаў праблемы. Ну то бок і як ёй адказваць, яна расказвае, што любяць, а тут яны ў тиктоках расказваюць, што ну вось тут праблема, там праблема, Лукашенко злуецца. Яны ж расказваюць з поўнай любоўю. З любоўю, але ж ну яму ж трэба з гэтым нешта рабіць. Ну і канешне, а яна ж яго ад гэтага ўсяго наш абараняе. Таму ну вось, канешне, забараніць скардзіцца ў тиктоке, гэта ну, абсолютно лагічная ідэя. То бок яны хацелі пакінуць хоць які-небудзь канал для людзей, каб ну даваць вось гэты, ну ведаеш, ну каб па-першае ведаць ну рэальныя настроі людзей, да. Таму што ну апытанні ў Беларусі, я мяркую, ужо ніякія не дзейнічаюць. А па-другое, каб ну ведаеш, там Харун аль-Рашид, ён хадзіў па базарах, там перапрануўшыся у жабрака. Ну Лукашенко ж так не пойдзе, а тут яму здаецца, ну вось TikTok, гэта ну рэальныя людзі, рэальная праблема расказаць. Але аказалася, што праблемаў гэтых зашмат насамрэч, да? І аказалася, што гэта ну па-першае яму непрыемна, а па-другое, усе ж астатнія людзі гэта тоже бачаць. І вось ну як я разумею, яны хочуць закрыць гэты адзіны канал вось такой вельмі умоўнай сувязі з народам, праз які яны ну нешта маглі даведвацца аб тым, што народ пра іх, ну не пра іх, ты ж пра іх не будзеш казаць у тиктоке ў Беларусі, да? Ну хаця пра тое, што ў Беларусі адбываецца, насамрэч думае. І гэта небяспечная вельмі рэч, бо ну слухай, калі ты не ведаеш, што народ думае, то могуць здарыцца непрыемныя сюрпрызы, як у 20-м годзе, калі здарыўся вось гэты сюрпрыз. Ну для гэтага тут трэба, каб ўсё ж такі чорныя лебедзі нешта там надумалі і такой план палёта свой прописали, тому что такое адчуванне, что как бы ну закрыецца, ну не будзе. І вот як ты думаешь, все ж таки як нечакана распачаліся тады пратэсты дармаедаў так званыя, то бок тут таксама можа прывесці не нейкія там палітычныя патрабаванні, не нейкае там нешта іншае, а вось менавіта вось гэтая немагчымасць данесці сваю крыўду і вырашыць гэтае пытанне можа стаць нагодай для чарговых как бы, ну не тое, што можа пратэстаў, не пратэстаў, но праяўлення незадаволенасці. Слухай, ну глядзі, па-першае, чорны лебедзь, яго прынцып галоўны яго ў тым, што яго нельга прадказаць. Гэта нешта непрадказальнае, што адбываецца. Калі ты можаш прадказаць, то гэта не чорны лебедзь, да? Вось, ну
як бы зараз мы не бачым ніякіх умоваў для ў Беларусі для якіх-небудзь пратэстаў, але хто сказаў, што там што павінна ўсё быць як у 20-м годзе. У 20-м годзе ніхто там не чакаў, што будзе як у 20-м годзе. То бок гэта там, я зараз не ведаю, гэта можа быць што заўгодна. Вось гэта незадаволенасць, яна можа праявіцца як заўгодна. У рэшце рэшт, я не ўпэўнены, што Лукашенко нават сваіх чыноўнікаў ведае настроі. То бок ён там расказвае чыноўнікам, што як гэта КДБ для яго праводзіць маніторынг настрояў, то бок праслушку робіць. І ён гэтым жа незадаволены. Ён жа кожны раз скажа: вось вы пра мяне такое казалі, вось пра мяне гэтае казалі, вось калі б я вам даў пачытаць, што там казалі ў Віцебскай вобласці, то вы б тут у жах прыйшлі. То бок ёсць пэўна вялікая незадаволенасць. То вы по вялікаму-то рахунку дакладзікі, якія прыносяць КДБ, там ААЦ, ён з імі азнаёмліваецца і ведае, як да яго ставіцца насамрэч і чыноўнікі яго бліжэйшыя, і народ. То бок как-то якую ролю ў такім выпадку выконвае ўсё ж таки Качанова, стаецца незразумелым. Качанова выконвае вельмі важную ролю. Яна расказвае, што яму, што народ яго любіць. Што вось усё гэта лухта, усе гэтыя даклады. Трэба ўжо даўно было разагнаць этих яцаўскае ГБ з гібістамі. Што народ яго любіць. Таму яна адыгрывае вельмі важную ролю. Вось просто вельмі важную псіхатэрапеўтычную ролю. Давай трошечку звернемся да сітуацыі у расійскай эканоміцы. Нібыта нават там расійскія эканамісты, акадэмія там навук, там ці якія там даследчыкі пачалі ўжо так гучна заяўляць пра праблемы ў расійскай эканоміцы. Можна было б, конечно, сказаць, праблемы расійскай эканомікі, дзякуй Богу, што яны ёсць і што гэта праблемы расіянаў. Але ці так это? Дзякуй Богу. Не, але наколькі это так, ці ўсё ж таки закране гэта Беларусь? Не, відавочна, што гэта закране Беларусь, таму што Расія гэта галоўны рынок збыта для беларускіх тавараў, Расія гэта галоўная падтрымка для Лукашэнкі. Так, вось, таму, канешне, закране. А ў Расіі так, у Расіі праблемы ў эканоміцы, і нават ніякая там дарагая нафта ім не дапамагае. І там праблема ў тым, што гэта нафта павінна быць дарагой вельмі доўга, каб яна пачала ўплываць каб яна нават з бюджэтам дапамагла справіцца. Таму што у Расіі галоўная праблема гэта тое, што эканоміка пайшла ўніз. Вось тое, што там вытворчасць пайшла ўніз, нават ваенная вытворчасць пайшла ўніз. Каб гэта ўсё запрацавала, гэта трэба проста заліць грашыма, а такіх грошай пакуль што няма. Затое, я так разумею, хапае у пэўных часткі расіян, безумоўна, не ўсіх, грошай на тое, каб набываць кватэры і свальваць у Беларусь. І я так разумею, дзякуючы ім, ось я чытаў навіну, квадратны метр ужо 2300 каштуе, і ніякіх там прагнозы, што можа как-то пайсці уніз кошт, няма. Слухай, там насамрэч тут цяжка, мне здаецца, сказаць, таму што у нас, я прынамсі не ведаю, якую долю вось гэтых долю там складаюць расіяне ў гэтых пакупках кватэр у Беларусі. То бок, мне здаецца, яна не вельмі вялікая. Тое, што я бачыў так раней. Там гэта некалькі адсоткаў, можа, не болей. На кватэры, на кошты кватэр у Беларусі уплываюць там два фактары. Такі фактар, што гэта ж ўсё новыя кватэры. Гэта ж там дзяржава зарабляе ў два канцы на гэтых на будаўніцтве новых кватэр. То бок выдае крэдыты праз дзяржаўныя банкі людзям з аднаго боку, а з другога боку дзяржава будуе гэтыя кватэры і прадае гэтыя кватэры. То бок гэта абсалютны манапаліст на рынку. А калі дзяржава абсалютны манапаліст, то з чаго гэтыя кошты будуць зніжацца? Слухай, вот мы узгадалі про тое, што курс долара пачаў падаць.
апошнім часам. Гэта звычайнае вось гэтае то трошку падняўся, то трошку апаў, ці ўсё ж такі неяк на долары сказваецца вось гэтая сітуацыя з нафтай, с вайной в Іранам, с Армузскім пралівам, з усімі гэтымі рэчамі. Наколькі гэта будзе вот працягваць? Гэта ўсё тое, што ты сказаў, і гэта сітуацыя падрос упаў. Тому што гэтыя непрадказальныя як бы падзеі, якія адбываюцца зараз, яны так і ўплываюць на то бок долар то таннее, то даражэе, там я не ведаю, там Іран зачыніў Армузскі праліў, зараз вось Трамп сказаў, пазайздросціў, што чаму-то яны могуць, а я не, я таксама магу зачыніць Армузскі праліў. Гэта все ўплывае на долар, але гэта якраз тое, што гэта якраз сітуацыя, калі то падрос, то упаў. Калі будуць нейкія пазітыўныя навіны, то для долара, то будзе ён расці, калі не, то будзе зніжацца. Ну і на завяршэнне я хочу ўсё ж таки цябе вывесці у катэгорыю, як это называется, палітэканамістаў. Таму про эканоміку мы с тобой паговорили, давай трошку палітычнае пытанне, але звязанае з эканомікай таксама. Слухай, я не один раз чуў, что маўляў, а што дэмсілы могуць прапанаваць беларусам ад простых людзей і там, скажем, да чыноўнікаў, якую эканамічнае бачанне далейшага как бы там развіцця. Вот Лукашэнкі нема. Вот рэжым там зваліўся, муры рухнули, прыехалі там вот, скажем, вярнуліся тыя, хто вымушаны быў з'ехаць, так падняліся тут з-за плінтуса тыя, хто там заставаўся, і вот дэмакратычныя выбары адбыліся, а далей што? Вот такі эканамічны шлях, і кажуць, чаму вы не распрацоўваеце? Вот выборы зараз у координацыйную раду, можа ім заняться трэба, ці міністэрству эканамічнаму нашаму пры АПК, вот что, ты бачыш магчымасці? Слухай, глядзі, насамрэч, добра мець нейкую праграму, нічога дрэннага ў гэтым няма, добрае там, але пакуль мы не ведаем канкрэтных абставінаў, у якіх будуць адбывацца гэтыя вось якія перамены, да, я мяркую, што нельга гэтую праграму насамрэч, нельга працоўную праграму зрабіць. То бок, не так. Можна зрабіць праграму такую досыць агульную, што вось там прыватызацыя, там вось там мы там з захадам там будзем тыя рынкі, будзем тое што-небудзь прадаваць, там асвойваць гэтыя рынкі, але нельга зрабіць яе такую канкрэтную праграму, як я не ведаю, там, не знаю, 100 крокаў, да, вось робім тое, пакуль вы не ведаеце, як у якіх абставінах гэта будзе адбывацца. Таму што як бы вось зараз што мы можам там зараз сказаць вось пра канкрэтна, калі канкрэтна казаць, да, якія будуць адносіны з Расіяй, які будзе кошт на нафту, ці будуць адмяняць санкцыі ўсе адразу, ці не будуць адмяняць санкцыі, у якой форме адбудзецца транзіт улады, калі гэта там я не ведаю, прыйдзе нейкі новы урад там не знаю, не ведаю, кааліцыйны там які ці што, то наколькі ён будзе гатовы да рэформ. То бок тут шмат пытанняў, і мне здаецца, вось менавіта такую канкрэтную праграму зараз распрацаваць немагчыма. Ўсё ж такі то бок трэба мець такую агульны план, што рабіць, да, у якім уяўленні, у якім кірунку вы будзеце рухацца, так? Але вось канкрэтна якія крокі вы на гэтым кірунку будзеце рабіць, у якой паслядоўнасці, мне здаецца, зараз это немагчыма абсалютна сказаць. То бок, умоўна кажучы, прапісаць скажем, нават схематычна, што мы будзем рабіць там якую рэформу ЖКХ, да прыкладу, там ці што мы будзем там рабіць з гэтымі дрэваапрацоўчымі заводамі, то наколькі там ці яшчэ тут я не эканаміст, яны больш, то есть вот такія глобальнымі мазкамі шырокімі можна зрабіць ці не, і калі, скажем, прыходзяць, слухайте, мы вот с Ивацевичского району, мы хочам знаць, вот вы прыйдёце к власти, як вы будете модернізаваць і што рабіць у нашым з эканомікай Ивацевичского района, можна это сказаць? Я мяркую, што на жаль не, таму што глядзі, вось ты прывёў прыклад ЖКХ, да, але каб ведаць у якім, то бок так, як бы агульны кірунак, да, нам патрэбна нейкая дэцэнтралізацыя, нам патрэбна дэманапалізацыя вось гэтых паслугаў, да, як бы агульны кірунак, ён зразумелы, але канкрэтныя крокі на гэтым кірунку мы не ведаем, колькі будзе ў гэты момант каштаваць нафта,
колькі будзе каштаваць газ. Мы не ведаем, можам Літва пагодзіцца купляць беларускую электраэнергію з беларускай АЭС, і тады гэтая АЭС будзе як падарунак. То бок зараз гэта ад яе толку толк ёсць, але яна каштуе занадта дорага, але калі там Літва будзе купляць гэтую электраэнергію, то окей, гэта будзе ўсё вельмі добра. То бок каб распрацоўваць гэтыя крокі, трэба мець уяўленне пра тое, канкрэтныя крокі, трэба мець уяўленне пра тое, колькі грошай у вас будзе, умоўна кажучы. Тое самае з дрэваапрацоўкай, зноў жа. Гэтыя прадпрыемствы ўжо ёсць, да, і іх немагчыма закрываць, таму што там працуюць людзі. Людзям трэба як мінімум прапанаваць альтэрнатыву, так? Але, напрыклад, для нас открываются там, калі для нас открываются еўрапейскія рынкі, і мы можем, у гэтым же была ідэя, што мы будзем у Европу гэта ўсё прадаваць, бо там лясоў іх няма. Іх там праблемаў няма, але ўсё ж таки, калі для нас открываются гэтыя еўрапейскія рынкі, мы пачынаем прадаваць у Европу, то гэта адна справа. То, можа, гэтыя дрэваапрацоўчыя прадпрыемствы нам не проста будуць патрэбныя, можа, яны будуць для нас вельмі прыбытковыя. Вось. Калі мяжа адкроецца, калі санкцыяў не будзе. Але зараз мы не можам гэта сказаць, што яно менавіта так будзе. Таму мне здаецца, зноў патрэбна праграма, каб мець агульнае ўяўленне, патрэбна ведаць, у якім кірунку рухацца, але немагчыма сказаць пра канкрэтныя крокі, якія ты будзеш рабіць на гэтым кірунку. Што ж, я спадзяюся, што сапраўды мы дойдзем да таго, каб можна было пра канкрэтныя крокі ўжо казаць і пралічваць і прапісваць гэтыя канкрэтныя крокі. Галоўнае, каб з'явілася гэтае акно магчымасці. Чым далей, тым больш складана ўявіць, якім это акно можа быць, ці захочам мы туды улазіць у гэтае акно, тое, што там адчыняецца перыядычна. Я зараз не пра Беларусь канкрэтна, а пра ўвогуле ўсё тое, што творыцца і адбываецца ў свеце. Дзякуй вялікі. Мы развітваемся з нашым госцем на сёння. Я нагадаю, што у нас у студыі сваім рэгулярным эфірам быў эканамічны аглядальнік і аўтар вядоўца праграмы «Оптымум» на канале «Беларусы і рынок» Андрей Маховскі. Дзякуй вялікі, Андрей. Подписывайтесь на YouTube-канал «Оптымум», не забываючыся пра YouTube-канал Еўрарадыё. До сустрэчы. Жыве Беларусь. Дзякуй. Жыве Беларусь.